Трамп заўсёды з такой павагай, з піетэтам пэўным ставіўся да Пуціна. То бок ён адчуваў, што ён размаўляе з роўным, а можа нават і больш дасведчаным аўтарытарным лідарам. Яму гэта імпанавала заўсёды і да гэтага часу. Пры гэтым з Украінам его звязана пэўныя такія негатыўны досвед. Першы імпічмент, насамрэч, які адбыўся з Трампам падчас першага тэрміну прэзідэнцтва, ён быў звязаны менавіта з Украінай і спробай выкарыстаць украінскія справы сям'і Байдена дзеля таго, каб націснуць на Зеленскага. То бок ёсць пэўная негатыўная гісторыя і можа быць помста нейкая. Гэта можа быць у пэўным сэнсе адбівацца на поглядах Трампа на Украіну ўвогуле і на Зеленскага. То бок то, што Трамп гаворыць вельмі часта пра нейкія сумы грошаў, якія патрачаны ўжо на Украіну. Ён называе лічбы, якія не адпавядаюць рэчаіснасці, яны значна завышаныя. То, што была прапанаваная такая вельмі няроўная здзелка пра доступ да карысных выкапняў ва ўкраіне, як такая канцэсія, якая выглядае вельмі каланіяльна, мякка кажучы, каланіяльна. Калі фактычна дзеля таго, каб табе дапамаглі, ты павінен расстацца там з часткай свайго эканамічнага суверэнітэту. Выглядае это все вельмі незразумела. Гэтыя спробы адштурхнуць Еўропу ад размовы, тое, што сам перамоўны працэс ён выбудоўваецца не праз Кіеў, а праз Маскву, то бок праз галаву сваіх саюзнікаў. В прынцыпе, мне все это нагадвае трохі гісторыю з тым, як Трамп вёў перамовы па Афганістану. Фактычна ён размаўляў з ворагам, а не са сваімі сябрамі.